Высохла ўжо у біскупцах моя яблонька, калі гаварыць пра дрэва. А пра гэта, пра кнігі я яшчэ напишу. Я вот написала цяпер крыжовы шлях Езуса Хрыста. У мяне ёсць мара, што гэта будуць спяваць у касцёле ад стацыі да стацыі пераходзячы. Вот. Я пісала пра Езуса і пра Беларусь адначасна. Што ён там, вот, як ён нёс гэты крыж, а што было тут? Як мы тут жылі? Як гэта водгалас, вот гэта крыж даходзіў до нас? Я ідэалізавала свой народ, свой край, вот, рабіла з яго такую сялянку. Бо я яго люблю. Усё, што зрабіць на той момант паспела, да ран прытуліцца хусцінкаю белай. Пайшоў ён далей. Вераніка стаяла, святы яго боль у хусцінцы трымала. Малілася ўслед, аж пакуль ён не выйшаў туды, дзе завулкі злучаліся крыжам. Праз момант убачыла, здолеў адбіцца Езуса вобраз на белай хусцінцы. Паднесла да вуснаў яшчэ свежую кроў, а сэрца яе працінала любоў. Хусцінка шаптала ёй ціхія словы: «У табе чалавек нараджаецца новы». Дзяўчына, ахрышчана іменем гэтым, натхненне прынесла Максіму, паэту. Сустрэў яе мілую ў садзе суседа, любоў у збалелых грудзях сваіх зведаў. Не змог абяцаць ёй нічога такога. Упалі слязіны з нябёс Пана Бога. Паэт склаў ёй песню, бы чыстую мрою зорка Венера ўзышла над зямлёю. Плылі па бяскраі нябёс дзве хусцінкі. У садзе сустрэліся дзве Веранікі. Паэт іх паклікаў з халоднага Крыма. Яны прытулілі паэта Максіма. Это будынак таго часу, прыватны будынак людзей, якія тут жылі. Але Максім Богданович у гэтым будынку не жыў. Але ён хадзіў міма гэтага будынка. Таму што, як яны жылі ў Гродна на 3 кватэрах, гэта была другая кватэра вот, па вуліцы, якая цяпер носіць яго імя. Недалёка зусім гэтага дома знаходзіўся дом агульніка Элі, яўрэя гродзенскага, які здаваў кватэру Богдановичам і які стаяў у той час, калі шыльду павесілі на гэтым доме. Вот такая была у нас краязнаўчая навука. Бо Максім Богданович тут не жыў, але ён павінен быў тут жыць, таму што дом на рог выходзіць і драўляны, прыгожанькі такі, казачка такая. Вот. То яго можна зрабіць, так сказаць, гістарычным. Калі мы ў 90-е гады ўжо рабілі рэстаўрацыю, то мы яго абналічылі, памянялі вот гэтыя акяніцы, ці стаўні, вот. Змянілі гэтыя вот рашоткі, гэта рабіў Ярась Мацко, прыгожыя, пад той стыль, пад той час, ну і пакрылі зялёнай бляхай. Я стварала домик, вот, у ім Беларусь, у мініятуры. І гэта гульня мяне, конечно, захапіла, вот, яна была сур'ёзнай, таму што трэба было увесь час змагацца з тымі чыноўнікамі за элементарныя рэчы, каб адрамантаваць, каб пусціць цяпло, вот. Вельмі шмат было праблемаў. Адукацыю адной атрымліваў афіцыйную, а другой атрымліваў вот якраз з гісторыі беларускасці.
От менавіта там, і у тым ліку і праз Дануту. Вона шмат чого розповідала про розныя рэчы. І асабліва, конечно, было цікава не толькі про Ларису Генюш, нашмат распавядала про Караткевича. Увогуле мы толькі там першыя мае веды былі про эмігрантаў беларускіх, про тую ж Наталью Арсеньеву, я першыя вершы там яе пачытаў, паколькі афіцыйна гэта яшчэ не выдавалася. То есть это быў такі, як бы, такая крыніца гісторыі беларускасці. Вот. Безумоўна, яна, як старэйшая калега, як паэтка, вось сваёй такой незвычайнай постацю, вот жаночай, часам вельмі эмацыйнай, яна, безумоўна, аказала вялікі ўплыў, і такім чынам, размаўляючы па-беларуску, бо ўсё ж такі ў савецкай гарадской школе беларуская мова не надта была ў пашане, і такім чынам вось я нармалёва ўжо паварыўшыся ў гэтым асяроддзі Дануты, у гэтым музеі Богдановича, пачаў пісаць па-беларуску. К сярэдзіне 90-х гадоў спалітызаваны такі перыяд у гродзенскім грамадскім жыцці, і як бы тое, што мы бачылі, гэта толькі мітынгі, пікеты, улёткі, выбары. Ну, это было не зусім цікава, гэта надакучвала, таму што гэтага было вельмі шмат, і амаль што кожны тыдзень. А хацелася пачуць нейкага сапраўднага жывого беларускага слова. І я бы не сказаў, што это былі нейкія лекцыі. Гэта была проста аповед пра тых людзей, якіх яна кахае. Яна, напрыклад, пра Максіма Богдановича заўсёды распавядае як пра жывога, як быццам бы гэта яны адзін з самых улюбёных людзей на зямлі. Я не ведаю, як у свеце, але ў нас музеі ствараюцца адным аматарам, кім-небудзь адным. Вот. Але на гэта кладзецца ўсё жыццё. Мне так атрымалася, што маё жыццё засталося, а музей у мяне забралі. Гэта была трагедыя вялікая для мяне. Ведаеце, я настолькі не мела куды сябе падзець, што я ноччу ўставала і ішла туды, каб пабыць каля тых сценаў. Так мне было цяжка з ім развітацца, бо я як аддаюся нейкай справе. Я просто дома не жыла, я вот запусціла эту кватэру, я уся была там. Вот, я сюды толькі начаваць прыходзіла. А поршень синіє, у цьомним змроку тає, де похована маті молодая. Земля святым барвенком зацветає, де похована маті молодая. Мария Апанасовна душа, молодшою наивною сябровкой, поміж высоких гродзенских барокко. Мария Апанасовна Богданович, маці Максима Богдановича, памерла ў Гродно 4 кастрычніка 1896 года. Пасля гэтага яны выехалі, пакінулі гэтую магілу і выехалі у Ярослаўль, у Ніжні Новгород, у Ярослаўль. А быў тут крыж дубовы, а потым, конечно, крыж згніў, але Адам Егорович быў надта дакладны пісьменнік, і ён напісаў дакладна месца, дзе яна пахавана. І вот мы ўжо паставілі гэты помнік, поставили помнік до стагоддзя з дня нараджэння Максима Богдановича. Мария Апанасовна душа пайшла ў нябыт праз бессмяроце сына, і якога ўсё ж не знішчыла чужына, чужына, што сама ў наш дом увайшла. По-моему, все люди, вот это першыя 2 дзесяцігоддзі жыцця чалавека, яны ствараюць чалавека. А потым ён ужо, крышку там нешта з ім мяняецца, ён
дасканаліць сябе, ён чытае шмат, ён думае, ён знаходзіць людзей, работу і ўсё. Я вясковая жанчына, і я ўвесь час адчувала ў гэтым горадзе збоку прыпёку сябе. І я ўвесь час думала, што мне трэба кінуць гэта ўсё і ехаць, я тут мучылася. Мы приехали вот с такой великой командой, группой с Городней, как подаровать вам книгу, для нас книгу вельми важную. Я буду казать для нас молодых вельми важную книгу. Еще количество там, коли в кастрычнику того года я пришел до Дануты Яновны, попросил, как яна погодилася частково написать, частково якби передать для этой книги свои успомины. Для нас было вельми важно, что яна, что в этих успоминах где размова про вас, потому что каждый из нас комусь пощастило ще має бабців на вёсці, які розповідають саме різноманітні історії, з яких ми черпаємо якби криницю, ну і нашого фактично нашого життя, наших яких моральних коштовностей, наших принципів. І для нас було вельми важливо, що Данута Яновна погодилася вот выдать эту книгу, и она вышла. И мы приехали до вас, чтобы показать, что мы вас памятаем, самое важное, и то, что вы, мы вдячні вам за то, что вы нам даете у житті. И сделать для вас так само некое, маленькое свято, как вы поглядели на нас, мы на вас, поразмовляли, просто вот неким чином, как бы в эту неделю знайшли некие хорошие, добрые слова сами для себе. Заўсёды былі мы разом, яна приедзе до мамы. Мама, я прийду яе паглядзець, а потым мама кажа, во паўзірайся, ўжо поехала до хаты, але во написала вершик и положила на столе. Я прочитала той вершик, а яна у том вершику піша. Я сказала увечары маці, сёння я гаспадыня ў хаце, подаю на заре коровы, навяжу цялёна по пары, распалю сосновые дровы, поросятам бульбы на пару. Не турбуйся, спи себе смело, я и снедання приготую. Стол накрою обрусом белым и тебе разбужу старую. Як прачнуся я завтра рано, у хаце чистенько, все прибрано, а матуля тихо смеется, мне подносить блины на тарелце. Так вот мне Это яна написала, бо я такого не помню. писала, ты написала, и лежала тая карточка на столе. Вот. Наши хаты были вместе. И яны маленькие, еще у меня была сестра, ровесница, в одну ночь родились, Данута и Нинка наша. И я летала, все глядеть, целовала, шкодовала их обеих, как уже стали подрастать, а гуляли двоих. Там привязе мама, во показыває, во яка каже наша дівчинка, а матка, вой наша, але наша довго не жила, померла тая сестра моя. Я все плакала, Данусю шкодувала, то саме, що і свою, і тепер люблю я її. Як видимся, так вона мені то саме, що сестра. Мне верши вельмі падабаюцца. Асабліва мне запомніліся першыя вершы вёска біскупцы. Даўно все знаете, Капустозім по страху дзярух дываноў. Ну, далей не помню. Самотканых, на простору полевку. О, яна як Дануся помніць добра верш. Буду ехать битым гостинцем, выйдя с бору сосна поклониться. Нават бусел над дужим дубом, закивая вітаючи дюбом. Я поехала ў Гродно ў пединститут на гісторыка-філалагічны факультэт, і там сустрэла Эрыка, і там засталася. Я ўвесь час заставалася ў горадзе Гродно як бы не па сваёй волі, і мне было там вельмі дрэнна. То есть нешта было там прыемнае і шчаслівая я была.
Шмат рознага, але ўвесь час недзе падсвядома я думала, што я жыву не ў сваім месцы і што мне трэба неяк вярнуцца да хаты. Я пра гэта пісала ў вершах. Вот. І так я пражыла там з гэтым пачуццём усё жыццё. І цяпер я так думаю, хоць вяртацца мне ўжо няма куды, але я вярнуся. Бацька Нёман з прытокамі моўча, галы, вілія, ведьма, дзітва. Дай мне чистой водицы, каб змоўчваць, бо таўкуць абы што, як дзятва. Як бярэзіна і слыч твая, меж сябровак палашуся я. Жвір згарнуўшы ў капец ляшчакі, як малыя плаўцы хлапчукі. І такія былі ў мяне мары, на притоках лясы слачышары, верацейкі, крыўлянкі ды кляўкі, пасадзіць люд шчаслівы на лаўкі. Я думаю, все-таки життя примусило її миритися з цим осяроддям, яким вона виросла, хоч вона декларувала в ранніх книжках настойлива, що я військова, я звичайна. Мене маці тут народила, як сосну в землю посадила. До речі, радки це не стільки про війську, колькі про некі народно-культурні основи життя, які у її творчості сталися назаўсёды. Вось это вясковае не столькі этнаграфічнае, колькі маральнае, здаровае, моцнае, беларускае. На яе моцнае ўяўленне казала Ларыса Геніуш. Напэўна, у сэнсе эстэтыкі Ларыса Геніуш таксама такога ж народнага плана, глыбокая такая лірычна поўнакроўная паэтэса. В гэтым сэнсе яна паўплывала і ў сэнсе такой беларускай апантанасці, вернасці продкам, паэтызацыі даўніны. Ларыса Геніуш увогуле, это моя великая, мое великое счастье, потому что я до яе ездила, як до мамы. И до мамы ездила, и до яе, равнозначно. Вот. Вырывалася ад сваёй сям'і і каціла туды. Так само по дарозе было вельмі шмат прыгодаў. Вот, заўсёды, вот таких вот. Нехто за мяне чапляўся, некаму трэба было вот, у гэтую минуту пісаць протокол. Вот. Ну, але тым не менш, я туды ездила і атрымлівала там вельмі шмат. Просто як цэлы свет, як універсітэт. Мы нацыя маладая увесь час. Увесь час мы шукаем, як нам згуртавацца, як нам выйсці ў людзі. І мы ўвесь час у нейкіх пошуках такіх именно у гуртках. Вот. Маем нейкага лідара, і каля яго збіраецца нейкая групка людзей. Мы не можам аб'яднацца ўсім народам. Боль мацнеў, што хвіліны цяжка прыходзілі словы малітвы. Адзін з тым, з іх прыбітых, крычаў, як пракляты, вельмі былі задаволены каты. Ён развітаўся дзіўным паглядам любові. Стружкі крыві сцякалі паволі, у лона зямлі, па целе, па бэльках дыхала цяжка святая зямелька. Добрае сонца сцямнела ад болю. Роду крыжовае дрэва углыб прарастае і ў неба. Птушкі на дрэве добра ці дрэнна звязаны з ім неад'емна.
цягнуцца сны, як стагоддзя, моцныя людзі на ўсходзе, мы ж як рака з паромам і бродам паміж заходам і ўсходам.